Скрынка з бескіслотнага кардону, пакрытая празрыстым аршклом, створана супрацоўнікамі Матанадарана ў Ерэване адмыслова для захавання і экспанавання старажытнай кнігі, знойдзенай у часе археалагічных раскопак проста ў зямлі і вельмі спарахнелай. На вялікі жаль, кнігу ўжо нельга было рэстаўраваць у пачатковым сваім выглядзе, і толькі некаторыя старонкі, якія захавалі фрагменты тэксту, былі асобна выкладзены на адмысловым аркушы.